Кавалеры ў парадных касцюмах, іх спадарожніцы ў вячэрніх сукенках. Арганізатары чакалі свята не менш, чым удзельнікі. С открытой душой, но многое бывает не так, многое бывает трудно, многое бывает, но все это проходит, потому что знаешь, что во имя кого и чего. Брещане все-таки заслуживают, чтобы приходить сюда. Па традыцыі распачаў праграму берасцейскага балю канцэрт класічнай музыкі. На свяце тытулаваныя госці: Мікіта Шастакоў, шоу-балет «Феерыя», арт-група «Беларусы». Упершыню на сцэне Брэсцкага акадэмічнага тэатра выступіла знакамітая руская скрыпачка, лаўрэат шматлікіх міжнародных конкурсаў Ганна Саўкіна. Очень важно, что такие крупные концерты профессиональные проводятся здесь. И я хотела бы пожелать всем жителям Бреста процветания. И в первую очередь процветания, конечно, в культуре, в искусстве и в музыке. Пастаянны удзельнік берасцейскага балю — брэсцкі гарадскі духавы аркестр пад кіраўніцтвам галоўнага дырыжора Валерыя Коваля. Мы постараемся сегодня создать хорошее настроение, ведь праздник города будет продолжаться и завтра, и послезавтра, и в воскресенье. Программа праздника в этом году необычайно насыщенная. Другую частку баля, танцавальную праграму, па царскай традыцыі распачалі з выканання паланезу. Услед пайшлі полька, кадрыль і вальс. Энергічнае танга падхапіла хвалю танцораў. Танцавалі ўсе, прафесіяналы і аматары, стваралі чароўную атмасферу свята сучаснага балю. Очень приятно то, что посещают мероприятия не только люди более элегантного возраста, а и действительно молодежь. Данное мероприятие, оно регулярно проходит. И хотелось бы, чтобы такие балы были не два раза в год, а раз в 6. Берасцейскі баль праходзіць ужо ў Брэсце 15 раз, але на гэтым арганізатары не спыняюцца. Традыцыя ёсць, традыцыя працягваецца. І берасцейскі баль урачыста распачаў свята Дзень горада.